Вітаначки. Так, трохи камеру наладить. Да наладжваўся. О, працуе. Дзень добрый, дзень добрый. Так, вось. Так, лепш мяне бачна. Ну і зараз пачнем стрымчык. Так, адчуваць мяне добра. Так, ну і яшчэ прыколы пачаліся. Так, заглючыў комп. Тэхнікі, верагодна, гадоў колькі мне. Опа! Гэта яшчэ што? Мы так не дамаўляліся. Сапраўднае жалеза, як-ніяк. Пачакайце, зараз пагляджу, мабыць, нешта там. Мабыць, картка не так усталявана. Так, ну, працуй. Здаецца, міргаець нешта. Ну, фух. Так, а штосьці у мяне чату тут няма. Не бачна, зараз 3 хвіліначкі, яшчэ і чацік наладжу. 3 мышкі адначасова, жах. Дзе у нас чацік знаходзіцца? Вось ён. О, все бачна. Зноў намагаемся запусціць прыладу. Ну, все працуе. І шукаем наш синдикат. А, я не обновил. Здаецца, у нас усё тут. Ось і наш синдикат. Ну ты хоць працуй, а то бо стрыма не атрымаецца. Ось так вот старая тэхніка, якой гадоў больш, чым мне, здаецца. Ну не, Amiga 600 гэта 91, здаецца, год. Ці 92. Не, 91. Не, яна больш малодшая за мяне. Але, ну, можна яе выбачаць ужо. Так, configure company. Так,
Чым будзе гуляцца? Жабкай. Color and logo. Так, гэта колер. Вось гэта сімвалы. Так, жабка, меч, кубік Рубіка. Гэта шлем нейкі. Кулак. Не ведаю, што гэта. І гэта што такое? О, планета. Сонейка. Кветачка. Орол. Кацяня. О! Так, усё, конечно, такое прыгожае. О, гэмблінг пашоў. Шчыты некія, фярзі. О, гацішна нешта. О! Штосьці да халеры шмат сімвалаў. О, дзяўчынка. Што каб? Навошта? Ой, Саня Корбут, воу! А як ты сюды завітаў? Як ты даведаўся ўвогуле? Так, будзем чэрапам гуляцца, добра. Дзе ён тут быў? Ось, гэта лога нашага сіндыката будзе. Колер, не ведаю. Чырвоны, мабыць, і добры быў. Ці блакітны. О! Няхай будзе так. Ацэпт і пачынаем місію. Так, выбіраць брифа няма. Так, ну вось, здаецца, першая місія гэта тут. Абавязкова павінен быць у яе бриф. Так, necessary... Mercenary Camp, Assassination. Ну, астатняе чытаць гэта, мне здаецца, ўжо не так цікава. Assassination гэта забойства будзе. Таму адразу ўсё зразумела. Што ў нас па мапе? А, мапа ўсё гэтае ж. Окей, ацэпт. Так, і гэта наша баявая суполка з 4 агентаў. Так, мне здаецца, так, 2 дзяўчыны і 2 хлапчукоў. На першых місіях, мне здаецца, мне не патрэбны ўсе 4 агента. Бо гэта будзе не так танна, ды экіпіроўка ім даволі шмат каштуе. Таму перш пачынаць аднім агентам, а калі ўжо градус складанасці будзе павышацца, то мы ўжо будзем дадаваць агентаў. Так, што ў яго ёсць адзін пісталет, шотган, сканер і медыцынская аптэчка. Здаецца, 2 пісталеты яму набыць трэба. Моды, што па модам? Так. Чест, броню трэба купіць. Окей, у нас ёсць металічны шкілет. Рукі гэта каб цягаць цяжкую зброю. Яна нам зараз не патрэбіцца. А вось ногі каб бегаць даволі шпарка. Ногі абавязкова набудзем. Вочы, каб далей страляць можна было. Так, мне яшчэ грошыкаў колькі? 11к. Так, сэрца. Не памятаю, навошта сэрца, каб увогуле ўсё даволі шыбка працавала. Колькі? 4000. Ну, давайте набудзем. І вочы, каб далей страляць можна было.
Можа і мазгі тады таксама. А мазгі, мне здаецца, гэта каб ой, як гэтае слова persuade. Блин, я нават ні па-расійску, ні па-беларуску не ведаю, як аналог. Вербоўка, вось, вербоўка. Гэта каб вербаваць было хутчэй і нашых агентам таксама нешта кепска не рабілі. Мазгі каштуюць, а таксама нормальна каштуюць. Рукі пакуль не патрэбны. Окей, accept. Пачынаем місію. І ось такі наш агент. Радар. Мяне ўжо страляюць. Забярэм у яго пісталет таксама. Радар паказвае, куды нам ісці. Так, усё. А, вось гэта і была наша цель. Мэта. Усё. Місію зрабілі. Памятаю, на Sega Mega Drive яе гуляўся. Лёгкая дастаткова была. А, Press Space. Mission Complete. Вось, на Sega Mega Drive гуляўся ў яе. Ну, не настолькі складаная яна была, але гэта арыгінальная гульня. Гэта ўжо не гэты, як яго. Так, accept. Меню. Захаваем наш працэс. Буду надаваць арыгінальныя імёны. Назовем 1. І захаваем. Так, усё, захавалі. Ну і пачынаем наступную місію. Бриф. Што у нас тут? The Milk Run. Personnel Acquisition. На тебе цэнціса босс. Так, нейкіх вучоных. Яны нешта робяць. Hamlet close to one of the research. Вывучаюць нешта. Will obviously be a great help to... А, яны нам патрэбны. Persuade. Вось, нам іх завербаваць патрэбна. Окей. Вяртаемся ў меню і трэба набыць Persuade the Drone. Так, accept. І вось ён у нас каштуе 2500. Purchase. А у мяне грошыкаў няма? Так, чакайце. А дзе грошы ўзяць? Нічога не разумею. Да, цяжка было старыя гульні гуляць. Так мне што, грошы не далі? Добра, рэстарт. Так, не, яно так не працуе.
Да, ось так. Трэба планаваць усё наперад, каб нармальна пагуляцца. Ой, срака ў мяне гарэць будзе, здаецца. Ок, зарабілі. Так, і што? А, вось. Добра, ацэпт. Агентам прыбіраем. Набудзем толькі пісталет одну штуку. Так, і персуэйдатрон адразу, каб не было праблемаў далей. Так, што там у нас далей? Моды. Ізноўку. Вось. Ногі, каб хутчэй бегаў. Глаза, каб далей глядзеў. Окей, пакуль гэтага хопіць. Пачынаем спачатку місію. Так, ось там нейкі агент ці хто. Забілі. Взяли яго пісталет і ідзем за нашай ахвярай. Усё, забілі, вяртаемся у пачатак місіі. Дэ, ужо колькі часу прайшло, а ўсё першую місію гуляемся. Так, нейкая ўзнагарода будзе. Статус used time and mission. Цікава. А, такс, я магу грошыкаў збіраць. Тут быццам у рэальным часе ўсё адбываецца. Так, ну клікайся. Ось, зараз захаваем зноў. Сейв. Фу, гуляем далей. Brief. Так, тут Persuade у нас ёсць. Пачынаем. Так, радар куды паказвае? Прамэйдзем. Дзе нашыя ахвяры? Так, 3 копа. Так, нешта мне жахліва неяк. Так, дастрэлю да сюды. Так. Забіў. Цікай, цікай, цікай. УЗІ, у мяне ёсць УЗІ. Круто. І шотган. Ну ўсё, нават нічога набываць не прыйшлось. Да здохні ты. Так, здароўе пакуль ёсць. Так, вучоны ўнутры. Ёсць, хлопец наш. Ідзем далей. Оп. Аддавай сюды. Толькі нашага хлопчука не забейце. Так, яшчэ коп. Паліцэйскіх тут лепш забіваць.
кап гульня такая. Так, што ў яго ёсць? Это можна пакінуць. Так, вучоны, не блытайся пад нагамі. Не, пісталет нейкі. У яго з поўнымі патронамі. Ну. Так, дзе вучоны? А, тут яшчэ можа быць такая сітуацыя, што вучоны можа там, напрыклад, проста пакінуць карту. І ўсё, і місія будзе завалена. І гэта яшчэ не ўсё. Трэба, каб вучоныя жывыя дайшлі да кропкі збору. Так, копаў тут няма, спадзяюся. Яшчэ таксама можна і агентаў іншых вербаваць. Так, вучоныя. Пойдзем за мной. Пасфайдинг, конечно, такі сябе. Добра, місія пройдена. Так, хит accuracy. Ай, ну гэта ўжо. Ну, не такія ўжо і меткі. Захоўваем гульню. Так, пачынаем далей. Ой, грошыкаў далі. Добра. А, я ж магу і рэсёрч рабіць. І зробім УЗІ, напрыклад. Колькі ахвяруем грошаў на гэта. А каб хутчэй было. Моды, нешта купіць трэба, здаецца. Так. Глаза ёсць, чэст. Руки набудзем. Сэрца, здаецца. Ну і мазгоў. Няхай будзе з мазгамі, не такі тупы. Так, вось зараз захоўваем. І можна пачынаць місію. Так, что тут у нас? Combat Sweep. Так, здаецца. Нікога персуэдзіць не прыйдзецца. Some squad should enter the town and eliminate all enemy syndicate activity. Добра. А можа і завербаваць іх. Атрымаецца. Ну, ацэпт пачынаем. Возьмем шотган. А, на машине трэба ехаць. Окей. Let's go. Так. І коп адразу ўжо страляюць па нам. Воу-воу. Агент. Ледзь не забілі. Пісталет. Шотган. Так, ну шотган лепш за пісталет, таму гэта вы. Ой, не тое выкінуў. Или тое. Вось гэта выкінем. І возьмем яшчэ шотган. Ай, мала патронаў. Ну што зрабіць?
Так, копы. Ну, помирай. Фух. Так, а здароўя ўжо амаль і не засталося. А колькі тут гэтых агентаў яшчэ? Паспрабуем заперсуедзіць. Мне здаецца, мазгі гэта колькі людзей я ўвогуле магу на гэтай карце забраць, заперсуедзіць, завербаваць. Окей. Так, сюды. А персуэйд не працуе. Да памірай ужо. Здаецца, у яго мазгі лепш, таму мой персуэйдатрон не працуе. Так, у яго шотган, тады гэты можна выкінуць і ўзяць. І таксама амаль патронаў няма. Блін, штосьці іх агенты такія даволі дужыя хлопцы. Ой, яшчэ і копы. Так, ну давай хоть пистолет возьмем. Так, а чаму у мяне поўнае здароўе? Я штосьці не зразумеў. І яны рэгенерыруюць тут? На Сега, калі гуляўся, то нешта такого я не памятаю. Окей, пойдзем шукаць астатніх агентаў. Так, чаму гэта зіхаціць? Усё, тут што, агенты нейкія? Яны ж забітыя. Вот. Ау. Так, можа, персуэйдатрон? Помирай ужо. Холера. Так колькі можна? Ну, штосьці яны даволі тлустыя хлапчукі. І таксама амаль няма ніякіх патронаў. Што ты будзеш рабіць? Мне не вельмі падабаецца, што іх завербаваць неяк складана. Так, радар паказвае туды. На Сега лягчэй было. Вельмі лягчэй. Так, ну і дзе ты? Evacuate. Усё, місія скончана. Ну, неяк жопа так вось. Была. Цяжка, даволі цяжка. Все можна. Фу. Да. Не, цікавая гульня. Пад іншым позіркам гляджу на гэтую версію. Кансольная і кампутарная ўвогуле адрозніваюцца. На MS-DOS неяк таксама яна выглядала. Так, сюды не можам, толькі сюды. Захаваем працэс. Так, і яшчэ пагляджу на кое-што. Что там у нас з наладами? Так, окей, працягваем далей. Так, не памятаю, захаваў ці не. Яшчэ раз.
Далей. Assassination. Так само забойство. Ну, забойство так забойство. Что у нас? Research. О, УЗИ. Могу набывать. Так, что тут у нас есть? Автоматичная зброя. Тяжкая зброя. Штурмовая и яшчэ нешта. Так, ну, з УЗИ даволі добра, таму можна сюды нешта ўкласці грошыкаў. У рознае. А што рознае? Это можа быць аптэчка, мабыць, медыцынская. О, я ўжо не памятаю, якія там яшчэ дробязі ёсць. Ну добра, паглядзім, што нам тут будуць прапаноўваць далей. А мы пакуль прададзім злішак. Так, где у нас эквип? А, ацепт спачатку. Ось, патронаў няма. А, можно релоуд сделать. Окей. Релоуд, мне здаецца, больш танны, конечно. Пісталеты. Гэты прадаць. Гэты таксама прадаць. Гэты релоуд мы тут зробім. І гэты пісталет таксама можна збыць. І купім одну УЗИ. А сканер? Навошта сканер? Ой, я уже не памятаю. А, розныя даследавання, калі рабіць розныя, мне здаецца, гэта новыя версіі мазгоў, рук, ног і гэтак далей. Так, набываем УЗИ. І ось зараз захаваем працэс. І можна пачынаць місію. Так, там было Assassination. Окей. Окей. Адразу бярем у руки УЗИ. І куди нам радар показує? Так, а гульня гэта які год? 93-й, здаецца. Так, хто? І ти. Мусора. О, шотганчик узяв. Добре. А, ти на вишці був. Окей. Холера з тобою. Мусор. Так, а ось гэта агент. Ой, зараз мне кабзда буде. Колькі їх тут? Здохніце. Так, так, не-не-не, я яшчэ хочу жыць. Пісталетам я табе застрэлю. Яшчэ... Ой, мне зараз срака, здаецца, будзе. Забілі. Карацей, лепш УЗИ набыць, таму што яны страляюць далей. Цяжка. Моя цёшка супраць мусароў. Вось і правільна робіць, што яна супраць мусароў. Таму што мусары пидарасы. Сколько лет, сколько зим. Привет. Привет. Вось гуляемся. Мяне забілі, і я зараз пачынаю новую місію.
Load. Я загружаў ці не? Так, ну трэба набыць. Добры дзень. Здаецца, некалькі УЗІ трэба яшчэ набыць. Яны даволі танныя, таму вось і вось. Каштуюць не так шмат. Так мне што і... А не, яшчэ рэсёрч робіцца. Окей, пачынаем місію і будзем валіць з УЗІ. Так, пра мусароў. Ну так, тут мусары нешта буяняць. Яны мяне хочуць забіць. Так, ну. Адзін гатоў. Так, хоць сюды. І другі, у яго шотган. Окей, зараз агенты падбягуць, і мне здаецца, іх трэба пачакаць лепш тут. Вось, здаецца, адзін ідзе. Сюды, сюды. Ну давай, хлопчук. Это ты меня трахнешь? Это я тебе трахну. Удвух яны яшчэ хочуць мяне нешта зрабіць. Да калі вы памрэце ўжо? Вось гаўно. А, ну я яшчэ жывы неяк. Так, УЗІ амаль не засталося. І там яшчэ быў агент. Я бачыў, ён там бегаў нешта. Так, і дзе ты? Куды збег? Хто? Ах ты ж. Здохні. Е. Яшчэ адзін. Да колькі вас тут? Як пацукоў. Так, што ў яго ёсць? УЗІ. Так, у мяне і так яны пустыя, нічога няма. О, ну тут нейкія патроны ёсць. Так, у цябе што? Таксама УЗІ? І ў цябе... Усё? Окей, ідзем далей забіваць кагосьці. Спадзяюся, агенты ўжо скончыліся, бо... А, у мяне неяк яшчэ жыццё. А, сэрца. Мне здаецца, тое, што я сэрца набыў, яна рэгенерыруе мне здароўе. Вось. Добра як. Так, зноў мусар. Падыдзі сюды. Ну. Так, у цябе што? Шатган. Верагодна, у яго больш патронаў. Канешне. Таму бярэм ягоны. Патрэбны спрынт па гульне ў бацьку з назвы Менск. А яна ў мяне ёсць. Пра п'янага Лявона. Так, так, яна гэта роуглайк, які рабіўся па гэтай, па гульне Адом называлась. Вось. Яна Менск звалася, а я гуляўся ў версію, яна называлася... Ой, як яна там называлася? П'яны Лявон супраць гопнікаў. Вось. Складаная даволі такая была. Так, а мы гэтага мента заперсуедзім. Так, сюды, сюды. А, менты ж на мяне нападаюць толькі тады, калі я зброю ў руках нашу. Так,
Я что, выкинул? Не. Где он? Я выкинул свою штуку, якая... А вось яна. Выпадкова. Вось, менты мяне страляюць толькі тады, калі я зброю ў руках трымаю. Так, не, пакуль магу толькі звычайных нормісаў персуэдзіць. Ну, такое сабе. Здаецца, больш моцны вербоўшчык патрэбны. Так, мусор, сюды. Не. Так, что тут у нас? А кого забивать? Ён у доме знаходзіцца. Да, блин. А, гэта конец картки. Так, ну, як трапіць у дом? Куды стралять? Я не разумею. А, вось ён. Побег. Усё, mission complete. Е! І мы яшчэ і не памёрлі. Жывем. Ось. А яшчэ па гульне Менск, мне здаецца, агляд таксама трэба зрабіць, бо ну гэта культ. Гэта сапраўдны культ. Так, яшчэ мусара. Один готовы і другі готовы. Іх УЗІ. А, мне здаецца, можна ісці ўжо дамоў. Так, а дзе наша кропка, где я пачынаў? Где пачатак місіі? Я штосьці не памятаю. Так, ну давайте сюды падыдзем. Не памятаю, дзе я пачынаў. Так, трэба яму ногі купіць, бо ён штосьці павольны, як слімак. Так, схавай зброю. Я ўжо настраляўся. А, я тут і пачынаў. Space. Угу. Где донаты? Навошта донаты? Подписывайся на Patreon. Вось гэта за донаты. Кожны месяц можна нейкую суму ахвяраваць. І гэтага дастаткова. З донатамі пакуль яшчэ не маркетаваўся. Ну, там помудрагельца надо. Трэба Donation Alerts, які гэта для картак СНГ былога. Трэба зрабіць. А па гэтых, як яны, іншаземных картак, там другі сервіс трэба пашукаць. Ось, так што гэта потым будзе. У мяне з грашыма няма ніякіх праблемаў. Тьфу-тьфу-тьфу. Ціпун мне на язык. Ось. Але збор донатаў гэта не моя галоўная місія. Так, я захаваў, не? Здаецца, захаваў. Так, што у нас? А, мы рашку захопваем. Ну, добра. Так, што тут, здаецца, Пітер знаходзіцца. Уралс. Захопваем Уралс. Окей. Так, што тут патрэбна? Combat Sweep. Таксама Assassination, здаецца. Syndicate pull most of its forces from the surrounding area and the city has fallen open for us to... Your squad is not to conduct a
Reconnaissance sweep. А, божухна. Of the area to clear out any enemy syndicate agents remaining inside city limits before returning to the... До речі, треба знов ворожих агентів позабивати. Буде туди можна буде. Так. Ну, мне зараз не до Donation Address. У меня есть Patreon, у шапки профіля, ви можете його знайти. Ось, але гэта потым. Мне здаецца, стары Donation Alerts працуе. Але зараз мне спасылку нешта шукаць. Ну, зусім не хочацца. Так, reload. Так, у нас 3 УЗІ, 3 шотгана, пісталет, няхай будзе. І ой, я нават не ведаю, якую назву да яго прыдумаць. Вербоўшчык? Вербоўшчык гэта чалавек. Persuade па-ангельску гэта вербаваць. А сама гэтая прылада завецца Persuadertron. Ай, нават язык заблытваецца. Persuadertron. Складана як вымаўляць. Вось, але ён неяк херова працуе. Я ніводнага агента не змог ім завербаваць. І я вось нешта не памятаю. Так, research, што у нас? Вось я нешта не памятаю. Калі ў сегаўскую версію гуляўся, вось, там агентаў даволі лёгка я вербаваў. А тут неяк не атрымоўваецца. Вось, і я не памятаю, ці можна павышаць яго ўзровень, каб ён больш моцны быў, ці гэта чым як робіцца. Ці мне мазгоў трэба набыць больш дарагіх. Незразумела. Так, ацэс карт. І навошта яно патрэбна? Ну, здаецца, гэта ў брыфе. Пра місію трэба будзе чытаць. Што там? Так, штурмавая зброя. Ну, давайте рэсёрч зробім. Мабыць, які калаш дадуць. Так, у мяне 52 тысячы крэдітаў, мабыць. Талераў. Будзем зваць іх талераў. У мяне 52 тысячы талераў. Што я магу набыць? Так, ацэпт па вынаходніцтвам. Persuadertron усё той жа, мне здаецца, нічога не змянілася. Сканер, які я і дагэтуль не разумею, навошта патрэбен. Медкіт, ну, за медкіт у мяне сэрца працуе. Таму ок. А як рукі палепшыць? Здаецца, потым гэта ўжо адкрою. Ну, добра. Так, яшчэ зноў захаваем гульню. І пачынаем місію. Усіх забіць. Гэта лоуд был! Ай. Так, чакайце. Я сапраўды такі лох? А, не. Фух. Ай, зноў усё. Ну, нічога асоба не згубіў, толькі крыху часу. Гэта не страшна. Research. Assault зброю. Блин. Research, assault, research. А можна і больш, мне здаецца. Грошаў і так да халеры.
Акцепт. Не то зрабіў. А не то. Accept. Зараз усё зраблю правильно. Save. Save. Вербавальнік. Ну, гучыць, гучыць. Не вербоўшчык, а вербавальнік. Норм, норм, так. О, ну і пачынаем. Accept, accept. Полетели. УЗИ, конечно, у руки. А, стоп, я ўсіх палохаю, калі зброя ў руках. Окей. Зараз мне сканер не паказвае, куды ісці. І таму мне трэба набываць кожны раз новы сканер, каб ён паказваў мне шлях. Вось. Здаецца, разабраўся. Колькі часу ўжо прайшло, калі я апошні раз гуляў гэтую гульню, ну, што зарабіць. Так, спускайся сюды. А вось і агенты. УЗИ, УЗИ. Зноў вас тут да халеры пацукоў набегла. Да памірайце ўжо. Колькі ж іх тут? Я так не вытрымаю. Ух. Уй. Ніхуя сабе. Амаль усе патроны праебаў. Ну, давайте, каб не сметнічаць тут. Вось гэта выкідваем, вось гэта, вось гэта, вось гэта і вось гэта. І будзем збіраць усё, што засталося ад ворагаў. Не шмат патронаў, таксама не шмат. Але лепш, чым пуста. Да вы прыкалваецеся. Яны не ўсе стралялі ж. У нікога амаль патронаў няма. Окей. І гэта выкінем. Яны ж не ўсе стралялі. Чаму патронаў няма? Mission complete? Бацька. Усіх забіў, а гэта, здаецца, і была мэта гэтай місіі. Ну, добра, дзякуй. Калі так усё. Так, і прадоўжуем экспансію на рашку. Так, захаваць. Спачатку. Так, і што ў нас далей? Нават 3 рэгіёны. Сайбірыя. А гэта Монголія. Казахстан. Ну, давайте Казахстан. Чаму не? Окей, бриф, accept. Reload. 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 Так само. Пабегаю лепш з УЗІ. Мне як больш падабаецца. Толькі, здаецца, там патронаў не так шмат. Але, ну, вось пісталет можна прадаць. Так, пісталет збылі. О, флеймер. Моцнае рэчыва, здаецца. Вагнемёт. Набываем.
Так, што яшчэ дадалося? Сканер. Гэта і было Assault. Давайте яшчэ Assault. Ці не, што тут ёсць? Heavy. Automatic Assault. Не, цікава, што за дробязі. Блін, зноў не тое клацнуў. Дробязі. Research. Може такі даволі каштуюць. Окей, accept. Лепш зноў захаваем працэс на адзінку. І пачынаем місію ў Казахстане. Так, здаецца ж Казахстан. Сюды нельга? Нельга. Добра, пагналі ў Казахстан. Я не прачытаў Eliminate Agents. Окей, добра. Знову агентаў забіваць. Так, мне здаецца, вербавальнікам трэба зноў копа. Калі атрымаецца завербаваць. Не? Не працуе. Тады звычайных людзей. Прабачце, хлапчукі, гэта на карысць майго сіндыката. І каб быць жывым шчытом. А каму зараз лёгка? Трымайце зброю копа. Так, а дзе ўсе агенты? Цікава. Так, дзяўчына, мне ты патрэбна, каб захоўваць маё цела. Дзе ўсе агенты знаходзяцца? Так, пакуль яшчэ людзей. Добра. А вось і бяжыць, бяжыць. Так, забілі аднаго. Куды, куды? У мяне ёсць УЗІ. Ой, з усіх бакоў лезуць. Да што за... Што адбываецца? Я не магу страляць? Жгіце іх. Што адбываецца? Нічога не разумею, но вельмі цікава. Але гараць яны даволі добра. Так, я неяк выкінуў са свайго інвентара зброю. Не разумею як. І выкінуў вагнемёт. Але як бачыце, вагнемёт вельмі добра працуе. І я неяк копа завербаваў. Усё, мінус. Так, яшчэ агенты засталіся. Што зараз адбывалася, нават не разумею. Але я жывы пакуль. Так, гэта што, УЗІ? УЗІ, УЗІ, УЗІ. УЗІ, таксама на зямлі УЗІ ляжыць. Усе агенты з УЗІ бегаюць. Опа, опа. -1. А дзе яны ўсе?
Так, вось я не разумею, як я копа заперсуедзіў. Добрага раць. Mission complete. Як пацукоўна бегла, канешне. Хітак Юрусі, канешне, ва ўсе бакі страляць. Якая тут хітак Юрусі будзе? Не, на Сеге было прасцей. Так, давайте другі сейв зробім. Назовем яго таксама 2. На Сеге там аўтаматычны наводка была, вось. І яны аўтаматычна стралялі. Ты просто вось нават кантролер не трымаеш у руках, і яны ўсё за цябе робяць. А тут самому цэліцца патрэбна. Таму не зусім зручна. Так, Іран. Що, ідзем на Іран? Окей. Так, Assassination. І тут таксама забойства. Окей, глядзім далей. Так, Energy Shield. Угу. Access Card, Scanner, Flamer. Давайте возьмем лепш вогнемет. Чым шотган. Шотган продадим. Некалькі УЗИ таксама продадим. Reload. Ось, sell. Таксама sell. Де флеймер. Набудем у колькасці 2. Бо агенты варожыя гараць добра даволі.
Раз. Я неяк на кнопачку пацну. Вось. Карацей кажучы, пасля гэтай сутычкі я аматарам вагнямёту зрабіўся. Бо ну вось гэты піздарэз ён даволі добра разматаў. Але мінусы вагнямёта у тым, што ён ну так паліць ушчэнт усіх і няма ніякай зброі. З іх нічога падабраць немагчыма. Таму калі ў іх быў нейкі там не ведаю аўтамат ці там лазерная зброя нейкая, агнямётам я палю яе ушчэнт і вывучаць не магу. Таму вось такі не вельмі прыемны момант. Так, а навошта я сюды папёрся? Так, трэба скончыць нашае замоўленае забойства. Так, коп. Конечно, не так далёка флейм вагнямёт б'е. Ай, здаецца, агентура. Ау. Пу-пу-пу. Не даглядзеў. Не, насешкі было. Было не настолькі складана. Ок. Пачынаю зноў. Іран. Мы же ў Іране. Так. Рэсёрчах у нас є аўтаматик. Окей. Ацепт. Пачынаем зноў. І лепш набыць себе, заперсуедзіць больш людзей. Бо яны як жывы шчыт. Ну і калі ў мяне ўжо мае вучоныя знайшлі электронны шчыт, ці які ён там, вось яго таксама на сябе начапіць патрэбна. Каб больш... Pathfinding. Кожны раз. Забываюся, што гэта 1993 год, здаецца. Так, ты заперсуедзіўся? Так, агентура пачалась. Ну, давайте, хлопчукі, падыходзьце. Дзе вы там мяне палілі? Вось агентура бяжыць. Не, гэта коп. Вось гэта агентура. Першы гатоў. Загарэл. Так, яшчэ наступны. Сюды. Падыходзь. Яшчэ, давайце, сюды ляціце. Як он іх разматвае. Юшчыць усіх проста. Ну, падыходзь. І ты сюды. Яшчэ, давай. Тактыка, гэта здаецца тактыка. Так, не. І ты таксама сюды. І ты давай. Хто яшчэ? І ты падыходзь. Хто наступны? Давай, табе чакаю. Так, можа УЗІ ўзяць можна. Бо неяк... Вось, на табе паспрабую.
Ну, падыдзеш? Не-не-не, штосьці мне не падабаецца гэта. І ў яго ў руках. Што гэта? Гэта снайперская. Ага. Ну-ка. Ну, далёка працуе. Добра будзе, што маім вучоным вывучаць. Але не памярэць бы зараз. Окей, ідзем далей. Так, дзе бы так захавацца, каб мяне не дасталі варожыя пацукі. Агентура. Хоп, мусор. Хаваем зброю. О, вось яны дзе ўсе. Так, а што у нас тут ёсць? Так, нікога. Нікога. Так, іх усіх трэба неяк дастаць. Ой ты ж. Ну, дзе я? Мне кабзда. Адкуль яны палезлі? Не вучыны, вучоны цікавая пячонага. Блядь, складана неяк. Павылазілі знянацку адкуль. Блін, Іран складана. Не, давайте лепш Монголія. Прогуляемся по Монголії, там ужо вырашым. Ай, не туда клацнуў. Пакуль неяк у Іране складана. Рэсёрч працуе. Ацепт. Так, персуэйд. Угу. Так, спачатку давайте жывы шчыт зробім. Так, ты, кабета, таксама прабач. А. Тут толькі праз машыну. Ну, вот сюда і на скрыжаванне. Мы едем, не? Ну і як гэта разумець? Сюды. Вось. Чаму яна не едзе? Чаму назад? Ну, сюды. Да навошта назад? Добра. Пройду. А, я і пешай мог. Лазим. Так, куды нам? То есть, здаецца, агентаў няма? Што нам кажа? А вось яны стаяць. Адзін. Другі, трэці.
Мгм. Так, а дзе бы бяспечны куток знайсці? А вось. Так, дзе я ўвогуле? Пойдзем сюды і будзем іх неяк даставаць адтуль. А ну і яны самі гэта робяць добра. Так. Пячэм. Гарыце. Гарыце ўсе. Так, усе. А вось бяжыць. Бяжыць, глядзіце, які прыгажунчык. Так, ну пад... А, мяне з некалькіх бакоў пачалі зноў. Ось сярун нейкі. Сюды зноў. Так, нехта страляецца, так? Только я не бачу дзе. А! Са спіны стаяў, халера яго дзяры. Ну і куды ты пабег? Ой, матька і бацька. Такі сабе штучны інтэлект, канешне. Ну гары ты ўжо. Хто страляе, я не бачу. Так, там дзяўчына нейкая, там коп. Так, лепш зноў. А, вон яшчэ адзін ідзе. Хаця без УЗІ давай. Все, не паміраю. Зноў як гэтых пацукоў набегла. Усе... Яшчэ. Чаму у вас так шмат? А сюды. Да ну. А ты там што бегаеш? Так, добра, у цябе пісталет. У цябе таксама пісталет, і ў гэтага пісталет. Эй, агентура сюды. А, ён паверху дзе-несці бегаецца. О, дастаў. Ну, паміраць будзеш? Хлопец, хлопец, не журыся. Я не ведаю, як да цябе ісці. Але ты не мая галоўная мэта, таму пойдзем персюэйдзіць. А то я ведаю, тут можа місія скончыцца таму, што галоўная мэта, ну там нейкая персона ці чалавек, ці хто там яшчэ будзе, ён можа проста уехаць з горада. І місія ўсё, кірдык, скончыцца. Товарищ милиционер. Произошла некая помылка. І гэта не персуедзіцца. Жгі ментоў. Так, будем спадзявацца, моя ахвяра не з'ехала нікуды. Так, агент, агент. Бяжыць, прыгажунчык.
Блін, куди ісці патрэбна, я щось не бачу. Не самы лепшы пасфайндинг яшчэ. Мне наверх трэба залезці. А тут што, няма праходу? Так, пачакайце. Я разумею, гульня старая. Але ну. Давайте іншым шляхам. Мабыць, тут ёсць нешта. Ну што, сур'ёзна? А, не. Ну і куды падымацца? Вы прыкалваецесь. Ну, давай. Чакаем. Так, толькі зайшоў на стрым. У чым мэта гульні? Мэта гульні ты міжнародная агентурная сеціва, якая завецца сіндикат. У сіндикаце ёсць агенты. Вось, напрыклад, гэты прыгожы хлопчык, які з вагнямётам бегае па гораду. І в залежнасці ад мэты місіі трэба пазабіваць канкрэтнага чалавека, нейкую віп-персону ці нешта такое. Вось, і ці пазбавіць зону ад варожых агентаў. Ну, пазабіваць варожую агентуру, дарэчы. Вось. І ёсць яшчэ некаторыя місіі, дзе трэба кагосьці завербаваць. Вось гэтая прылада, похожая на чып нейкі. Вось, з яе дапамогай вербуеш чалавека і трэба давесці яго да кропкі збору. І ўсё. Карацей кажучы, так. А вось і нашая ахвяра бегае. Вось і яе трэба забіць. Персуэйт! Персуэйт! Я забіў віп-асобу, якую трэба было завербаваць. Колькі часу змарнаваў, біўся як асілак з гэтымі пацукамі варожымі, з гэтай агентурай. Усё прасраў. Наглядна паказаў, як не трэба рабіць. Вось так і не трэба рабіць. Зробіш нешта не так, і місія ўсё. Ну, тут, здаецца, больш проста не Іран. Дзе са снайперскімі вінтоўкамі ўсе бегаюць. Так, усё, я прыехаў. Так, ну і куды ты пабег? А, я ўсё яшчэ на машыне. Вось, так, мабыць, задаўлю я яго, не? Вылазь. Так, добра. Там агентура пабегла. Варожая. Вось. Гары ты! Я ж цябе палю. Зараз зноў з усімі разбірацца, але яны толькі пісталетамі узброены, таму добра. Так, ну што, бягуць? Заўважылі мяне, не? Заўважылі.
копа. Палим у копа. Ну і становимся, чакаем. Дзе яны там бягуць? Не. Толькі двое заўважылі, астатнім не перадалі. А, з шотганам на мяне. Ну, падыходзьце. Дзе вы там усе хаваецеся? Так, іх же тут як прусакоў было шмат. А вось, бягуць, бягуць. Ну, падыдзі сюды, давай, давай. І вось, вось яны ўсе. Замітусіліся. Дзе астатнія? Яшчэ адзін згарэў. Што, ўсё? Оп, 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 оп. Не заўважыў, не заўважыў. Да гары ты ўжо. Всё, здаецца, чыста. Вось, і зараз хлапчука забіраем, каб ён таксама не памер. Гэта таксама важна. А вось. Да. Яшчэ і мусароў палім па дарозе. Так, не, пачакай. Сюды, сюды, да падыдзі сюды. Два таксама гатовыя. А колькі вас? Калі вы скончыцеся ўжо. Так і памярэць можна. Так, колькі здароўя. Яшчэ адзін. І ты сюды. Дайте отрегенерировать. Так, трошечку так, гэта хто яшчэ? Не. Ось, трошечки пастаім, парэгенерируем, калі здароўе. А ты адкуль вылез? Дайте отрегенерировать. Ось, калі больш за палову здаровы адрэгенерырую, ось, можна ісці далей. Не, вагнямёт, канешне, штука крутая. Мне падабаецца. Зараду яе таксама хапае доўга. Мне яшчэ памятаю, вось не ведаю, як тут будзе, бо калі зноў на Sega Mega Drive гуляўся, там была такая зброя лазер. Ось, яна ваншоціла. Яна ўвогуле ваншоціла. Але там такі прыкол быў, што на Sega Mega Drive был аўта-аім. А вось як тут з гэтым будзе, бо у лазеры не так шмат патронаў. Я не ведаю, як ім цэліцца прыйдзецца. Так, як туды трапіць? Там знаходзіцца хлапчук, вось. Заперсуэдзіў. Завербаваў вось гэтага хлапчука, і мне яго трэба вывесці да кропкі збору. Тут спуску няма, не, няма. Мабыць, тут дзе можа спусціцца, не, не. Ай, складана. Так, я ж забыўся. Ага. У цябе ж таксама старыя аішныя
Ой, шишные мозги. Яшчэ які медленны. Пра ягоны пасфайзінг я ўвогуле не ведаю, што казаць. 93 год, як-ніяк. Які ён павольны. Пойдзем ужо, ну. Гаротны ты мой. Так, что тут у нас? Так, 1,5 гадзіны ўжо гуляемся. Зараз гэтую місію зробім і трошкі перапыначку. Бо ў мяне ўжо гарло сухое. Ну і таксама стрэс пасля Ірана трэба неяк абмеркаваць. Таму што там хлапчукі са снайперскімі вінтоўкамі. Так, а дзе мой хлапчук? Я што, яго загубіў? Дзе ён? Так. Мне трэба на кропку эвакуацыі ісці, я туды іду. Пошукамі ўжо пасля займемся. Справа не ў тым, што проці амігі слабы для нармальнага пошуку шляха. Не, для амігі якраз такі ўсё нармальна ў гэтым плане. А аміга даволі моцны комп быў у свой час. Ну так, гэтая гульня і для досу таксама існавала. Але кампы таго часа ў 93-м, ну, не магу сказаць, што больш моцныя былі. Так, здаецца, хлапчука згубіў. І прабел не працуе, вось, бля. І дзе ён заблытаўся? І дзе мне яго шукаць? Халера яго дзяру. Вось гэта ён бегае, не? А вось яшчэ такія тлустыя кропачкі бегаюць. Мабыць, хтосьці з этих хлапчукоў мой агент завербаваны. Вось, ну дзе мне яго шукаць? Ён увогуле адтуль выйшаў неяк. А не, вось, я яго вёў тут. Так, усіх знайшоў. Ненармальны. І для доса тых кампоў было ненармальна. Першы больш-менш хуткі пошук шляху быў. Ну, так, таму мне здаецца, ўсё ж гэта справа часу. Ну, мне здаецца, гэта проста была праблема, ну, часу, так. Працы даволі магутныя ўсё ж такі былі. Ну, у аміга, ну як, добра, у аміга не настолькі моцны проц быў, але ён выконваў толькі канкрэтныя задачы.
і таму гэта не нагружала сістэму. Праблема ў кодзе, бо вось на Амігу 500 ёсць анонс, не ведаю як, не памятаю, дарэчы, як тая гульня завецца, яна 3D-шная. Для і ідзе без лагаў, без прасадкі FPS, увогуле павольна. Вось ідзе ахуенна, як Doom у свой час на тых жа 486 ці на якіх ён працах тады працаваў. Вось, і яна на Аміга 500 працуе павольна. Гэта колькі? 7 мегагерцаў, здаецца. Тады гэта ніхто не мог зрабіць. А вось хлопец неяк зрабіў, і яно працуе. Таму справа ў руках, у кодзе, у практыках, як з гэтым працавалі. Ну, Кармак, здаецца, у свой час рэвалюцыю зрабіў сваім ідэальным кодам, што Doom можна куды тосьці не парціраваць. Вось, здаецца, і ў гэтым справа. Мабыць, канешне, там нейкія не задакументаваныя інструкцыі. Mission complete! Пу-пу-пу-пу-пу! Ось, але гэта, ну так, прадмет, на які можна паразмаўляць. Ой, я на першы сохраніў. Захаваў. Так, не, зробім як патрэбна. На другі захоўваем. Так, і робім перапыначак 5 хвіліначак. Трошкі стаміўся. А там уже паглядзім, наколькі зараду камеры хопіць. На 2 гадзіны, здаецца, гэтага хопіць. Все, хутка пабачымся.
Hello зноў. Я вярнуўся. Яшчэ трошкі прабачце мяне, голас трохі сіплы, таму што сёння зонт глытаў першы раз у жыцці. Рыгаў і плакаў, як гаворыцца. Вось, таму пасля ледакаіну, ну, мне пшыкалі спрэем у гарло. Э, ну, такое сабе. Таму, мабыць, дзесьці голас сівы быў, сіплы. Вось, таму зноў прабачце. Так. Ой, ну вы тут нафлудзілі. Так, справа не ў 93 годзе, а ў тым, што проца мігі слабы для нармальнага пошуку шляху. Там будзе валіць FPS у 0. Ну, скажем тое, што ў Амігі просто проц слабы даволі. Ну, 7 МГц. Гэта я з акселератарам гуляю. Там бы, если б я на арыгінальнай Аміга 500 гуляўся, якая 7 мегагерцаў, карцінка б увогуле больш павольная была, і гэтыя хлапчукі і агентура, яны бы вельмі, ну, як слімакі хадзілі бы. І такая даволі ірваная карцінка была бы. Вось, але не сутнасць. Ненармальна. І для DOS і такіх кампоў было ненармальна. Ну, увогуле, да. Ну, што яшчэ можна браць ад, шчыра кажучы, слабых працоў? Ну, сапраўды. Тут, ну, да, спрачацца увогуле няма ніякага сэнсу. Першы больш-менш хуткі пошук шляху толькі ў Warcraft 2 з'явіўся. Алгарытмы Warcraft 2, Blizzard. Ну, Blizzard тых гадоў. Яшчэ 70-х былі вядомыя. Ну і на Command & Conquer, так, таксама, дарэчы. Перад тым была дупа. Згодзін. 3D і Pathfinding — гэта розныя рэчы. Пошук шляху, ну, увогуле так. Pathfinding — гэта ж каардынаты, мне здаецца, трэба там у межах нейкіх рабіць. А 3D, ну, 3D гэта 3D. А пра Амігу, што яшчэ цікава, ён увогуле рабіўся для таго, каб 3D маляваць, але не ў рэальным часе, а ў пакрокавым. Вось, для гэтага ён быў, ну, ідэальны проста. Ну, таму ім і карысталіся розныя такія менш багатыя фірмы, у якіх не было грошай на Macintosh, які там на Silicon Graphics ці гэтак далей. Вось, але Аміга давала гэтую магчымасць, бо не рэндэрыла у рэальным часе, а пакрокава. Ну, рэндэрынг. Каму я гэта гавару? Вось, рэндэрынг рабіла пакрокавы. Пошук шляху вельмі моцна залежыць ад архітэктуры мапы і яе велічыні. Ну, тут мапа так. Я гэты алгарытмы ўжо 10 гадоў. Ну, я са спецыялістам размаўляю, дарэчы. Зразумела, спрачацца тады ўвогуле няма ніякага. Ну, я, здаецца, і не спрачаюсь. Я больш, наверное, пагаджаюся. Збудаваць 3D фрейм у 320 на 200 ці колькі там хутчэй. Ну, неяк так. Хутчэй, чым шлях на мапе. Ну, тады гэта было, ну, цяжкавата, зноў-такі, на 7 мегагерцовым працэсары. Я ўвогуле, калі будзем скончваць, я пакажу гульню Frontier. Гэта як яго? Эліт. Другая частка, здаецца. Ці першая, проста больш графоністая. Вось, я пакажу, як ён працуе увогуле. Не, ў мяне акселератар. Ну, добра. Вось, гэты 10 гадоў калупае, таму ведаю, што кажу, так. Таму там не аптымальныя алгарытмы выкарыстоўвалі, а хуткі тыпу алгарытм правай рукі. Ну, так, здаецца, так. Такі час, што Pathfinding — гэта не самая такая моцная рэчыва была ў гульнях. Ну, да выніка аднога, мне здаецца, мы абодва можам прыйсці, што Pathfinding у старых гульнях увогуле не ідэальны быў. Таму так, можна на гэтым нават і кампраміс нейкі атрымаць.
Хаця які кампраміс? Я кажу, што Pathfinder гаўно у старых кампах. Ты таксама кажаш. Таму кансэнсус адначасовы. Хуткі тып алгарытм правой рукі. Я загуглю, менавіта гэты алгарытм яны выкарыстоўвалі. А ну вось. Шыкоўная застаўка. Так, добра. Пабалакалі, зараз можна далей гуляць. Так, сейвы, мне здаецца, я зрабіў. Пачынаем новы месяц. Так, экспансію ў рашку. Мне здаецца, трэба рашку дабіць сёння. Вось, і можна будзе скончваць. Колькі там ужо часу эфір? Амаль 2 гадзіны ўжо. Вось, калі гэта атрымаецца хуценька, сёння захопім рашку. Вось, і там паглядзім. Наступная місія Combat Sweep. Здаецца, тут без персуэйда все будзе. Wipe out all trace of the enemy scam. Окей. Будем выбивать enemy scam. Так, что по зброї? Reload. Что research кажа? Flamer minigан. Колькі каштуе? Колькі? 10. Мне... Добра. Здавалася, што 100 тысячаў. Так, research. Нет, heavy. Heavy не хочу. Assault. Ой, зробім Assault. Ой, грошыкавы не каштуе амаль ніякі. 14 accept. А калі пачакаць, ён жа у нейкім а-ля рэал-тайме гульня адбываецца. Колькі вось зараз час прайшоў, гадзіна. Колькі на гэта рэальнага часу ідзе. Здаецца, секунд 15-20. Ну добра, чакаць не будзем. Зафайндзіць больш не магу. Эквіп. Ідзем да эквіпу. І што ў нас тут ёсць? Сканер. Мініган. Ну, давайте набудзем мініган. Я да таго хілю, што ён-то гаўно, але выбару не было. Ну, так. А што зрабіць? Такі час быў. Гаўно, я нават і не спрачаюсь, што Pathfinder гаўно. Так, УЗІ, здаецца, гэту можна таксама прадаць. І яшчэ адзін мініган набудзем. І захаваем, канешне, увесь працэс перад пачаткам місіі. Сейв. І пачнем масавае забойства. В Сібіры. Ах, як добра. Так, сябры з Расіі. Я спадзяюся, вы не крыўдзіцеся ад такога жарту. Здагадуюсь, што вы тут ёсць. Так, Eliminate Agents. Знойдзем зноў нейкі куток, дзе будзе добра страляць. Так, спачатку паглядзім, дзе агентура ўся знаходзіцца. Так, вось стаяць хлапчукі. Тут у нас што? І вось, на акселератары зараз гуляюся. Вось такая вот картинка. Ну, не. І вось гэтыя хлопчыкі ўсе і дзяўчынкі даволі шпарка бегаюць. На родным працэсары, ну, такое, мне здаецца, зусім не варыянт. Ну, як варыянт, гуляліся, што рабіць. Толькі картинка больш такая пакадравая была. Мусора, забілі мусора. Так, з шотганом. А мініган даволі так моцна б'е. О, і ты з мініганом таксама.
Вось гэта я своечасова. Так, канешне, бярэм мініган яшчэ адзін. Дзе страляе? Дзе? Я ж включыў. Што за дупа? Чаму ён выбрасвае ў іх? Так, тут амаль нічога не засталось. Ну давай, падыходзьце ўсе. Ну, мініган добра іх раз'юшчвае, канешне. Дзе? Не, стратэгія, каб бяспечны куток нейкі выбраць і там чакаць усіх. Таксама будзем пацуковую стратэгію адыгрываць. Load. Begin mission, Siberia. Так, два гэтых ёсць. Все, пачынаем. Кулямёты, канешне, так, добрыя. Так, копа не заперсуедзем. Таму мясцовых жыхароў бярэм. І чакаем агентуру. Але мне здаецца, толькі трэба пачаць страляцца, і агентура сама падыходзіць з усіх бакоў. А, вось яны ідуць ужо, прыгажунчыкі. Памірай. Опа, casualties. Да? Спадзяюся, casualties не будзе. Зноў падыходзяць. Так, о, я заперсуедзіў кагосьці. Падбяры мініган. Вось, і зараз вось гэтыя две дзяўчаткі будуць струкоў напіхваць усім. Ой, як добра. Так, одна дзяўчынка засталася. Не цікава. Так, пусты. Чаму яны ўсе амаль пустыя? Яны ж не карысталіся імі. Так, паляжы тут. У гэтага хлопчука паглядзім. Ай, не. Яшчэ жывы пацук. Окей, добра. Можна і з вагнямётам пабегаць зараз. Так, нехта бяжыць. Здаецца, не бачна. Окей, ідём бліжэй, вот сюды. Так, як ты там казаў, правіла правай рукі? Так, а яны былі вось тут. Як сюды падысці? Так, тут нельга. А тут як абысці гэта ўсё? Так, нешта не разумею. Ось, уваход. І што, чакаць, пакуль ты развернешся неяк, ці што?
Ці ён на тую станцыю прыедзе і мне да і мне там выйсці. Окей, ідзем сюдой. Пачакаем цягніка. О, кагосьці задавіў нават. Копа задавіў. Тупы мусор. Так, галоўная мэта гэта выжыць. Так, схаваем зброю. А, вось, ужо ідзе. Ну, падыходзь. Можна ўжо і паліць. Пэнц. Так, астатнія не бачуць. Да куды ты пайшоў? Вось, будзем стаяць тут за куточкам. Эй, падыходзь. Вось, разумны хлопец. Быў хлопец, няма хлопца. Так, штосьці мне тут не падабаецца. Оп. Так, не блытайся. Сюды. Опа. Eliminate agents. Хто яшчэ застаўся? Ты толькі адзіноты самотнік тут і стаіш? Так, што па мапе? Дзе яны? О! Са спіны. І ты сюды. А хто там яшчэ застаўся? Так, да вас не цікава. Дзе яшчэ? Так, вось адзін жэўжык стаіць. А, і вось вы яшчэ дзе. Ну, слухайце, тут вялікая мапа такая даволі. Ай, мяне хто цкуе? Ледзь не помер, пакуль глядзеў. Так, копы, вы мяне перашкаджаеце. Так, рэгенерыруйся. Потым вось да гэтага пойдзем. Так, і паглядваць на міні-карту. І вось да гэтага. І гэта ўсе, здаецца. О, сам падыдзе. Да што ты там блытаешся? Вось можна памярэць ад пасфайндзінга гэтага усратага. Я клікаў яму, каб ён шоў вось сюды, а ён стаіць і такі чук-чук-чук-чук-чук. Не ведае дурнота, куды ісці. Так, ну колькі? 50% адсоткаў і пойдзем. Ну, давай, рэгенерыруй. Хутчэй. Вось. І пойдзем за апошнім хлопчуком. Я завербаваў копа, а нет. Здалося.
Так, сам падыдзеш ці як? У сэнсе няма. Ёсць. Так, evacuate. Зараз. Гук быў. Так, я нават не бачу, каб яно было. Так. Зараз паглядзім. Гук ёсць, тут ёсць. Цікава. Так, зараз давайте гэтую місію пройдзем. Паглядзім, што ў наладках. Так, толькі копа заб'ем. Так, я штосьці... Failed? Чаму failed? Як гэта зразумець? Так, окей. Мы працэс гульнявы захавалі. Давайте паглядзім, што з гукам. Бо гук павінен быць. Так, што тут у нас з гукам адразу ёсць? А вось, напрыклад. Гэта дасканала з гукам. Цікава. А дзе гук, сапраўды? Адчуваеце нешта? Вось гэтага яшчэ не хапала. Так, будзем гук наладжваць. Так, што яшчэ можа быць?
Так, ну ладно, выбрать уход. Так, я и клики мышки. Пу-пу-пу. Так, а что коли? Так, спадзяюся, на самом кампутары гук не сапсаваўся. Так, то штосьці я не чёткі. І тут гэта не працуе. Так, ну, добра. Стрым, мне здаецца, можна скончваць з-за тэхнічных праблемаў. Ці яшчэ пару гэтых адно намаганне Сайбірыю ці што там захапіць і потым можна скончваць, але без гука гуляемся. Ці сапраўды скончваем і буду разбірацца, што здарылася з гукам, бо неяк такое сабе. А я нават і не зразумеў, што ўвесь час без гуку было. Вось цікавасці якія. Ну, праз гэты, праз з карты RGB і гук таксама туды выводзіцца. Я бы яшчэ паглядзеў. Без гука, ну блін. Ну добра, яшчэ 2-3 хвіліначкі. Пазмагаюся з гукам, і калі не, то гуляем далей. А то нейкая дупа атрымоўваецца. Блін, ну так не цікава, канешне. Мабыць, тут у былы раз гэта працавала. Так, што тут яшчэ є? Аверстрим. Відеозахоп. Вось так і было ўсё. Так. І гук быў, ну, яны праз гэтыя, праз OSSC ўсё працавала. Я не разумею, чаму так зараз. Яно ж праз HDMI у картку захопа уваходзіць. Ці OSSC нешта не так працуе. Ці картка захопа. Ці мне яшчэ нейкую крыніцу гука выкарыстоўваць трэба. Але ж гэта ўсё адзінае HDMI.
І вось я нават бачу. Дупа, канешне. Колеровый простынь, диапазон, буферизация. Так не працуе. Так. Так, раз. Ой, не то. Так, и тут нечто. Ну, добра. Пакуль гуляем як ёсць, і на наступны стрым буду разбірацца, што здарылася. Бо... А вы маўчыце. Там же нейкія гукі дабылі. Музыкі нет, канешне. Але там, ну, эмбіент ёсць. Гукі, як там кулямёты грохкаюць. Так, добра, дзе гэты Калменео Перес? Да ёмы. Синдикат. Калі сказаць, то цябе заціха гучаць на ноце стаіць. Яшчэ грамчэй. Дастаткова. 125, калі звычайна гляджу на 65. А, кампрэсар яшчэ. Ну, прабачце, не цкуйце моцна, бо я пачынаючы толькі ў гэтым і даўно ўвогуле не стрыміў. Я забыўся ўжо пра кампрэсар. Ну добра, давайте яшчэ місію. Сайбірыю неяк ўсё ж такі захопім. І ўсё, буду разбірацца далей, што там з гукам і ўсім астатнім. Так, рэсёрч ідзе, ідзе. А вось вы маўчыце, што гука як з дупы. Такія ўжо беларускія партызаны. Ай не магу, ай люблю. Так, агентура дзе? Апошні раз. А, вось тут быў. Так, першы сюды.
Што там далей? Ось, пайшлі ўжо. А так павінна ўсё чутна быць, як і вось гэты мініган гаманіць. І выбухі розныя, і як крычаць забітыя гэтыя цывілы, нормісы. Цябе норм чуць было, грамчэй зрабіў ок. Не, гульня так не трэба. Аміга знакамітая тым, што тут выдатная гукавая картка. Не гукавая картка, гукавы працэсар. Рэвалюцыйны. Гуляемся ў самую такі комп, які зарэкамендаваў сябе з выдатным гукам, без гука. Аксюмарон нейкі. Так, здаецца, тут з агентамі ўжо скончылі, ідзем далей. Ну ты ж з гэтага будынка не вылезеш. А, вылез. Добра. А вось і камера памерла. Так, і колькі жыве камера? 2,5 гадзіны. Нават усё наваколле кажа аб тым, што трэба ўжо стрым скончваць. Для 85-го года гэта, блядь, кампутар Марына быў. Але ў 91-м годзе ўжо не настолькі. Але ўсё роўна карысталіся. Ну як, Аміга павольна так даволі памірала. Вылазь. Ёй карысталіся нават і ў 96-м годзе. Сведкі былі пра гэта. Але, ну, вы разумееце. Ну і зноў такі, для 85-го года, 86-го, 87-го, ну, такі напрыканцы 80-х, яна якое нейкае, але і 3D магло рабіць. Нават у Макінтоша з гэтым былі вялікія праблемы. А тут хоць і ў пакрокавым рэжыме 3D рэндэрылася, але нейкае было. Так, зараз бы агентуру. Ну як? Давайте, падыходзьце ўсе. А вось хлапчукі ідуць. Спадзяюся, мы гэтую Сабірую захопім. А вось я тут у куточку пачакаю. Сюды, давайте. Так, гэта копы ці хто? Там бегаюць. Вось гэтыя, бачыце, на мапе тоўстыя кропкі такія. Вось гэта ці копы, ці агентура, ці нешта з гэтага. Важныя аб'екты. Будзем іх так клічыць. Так, а куды там потым трэба падысці? А вось да гэтага хлапца. Таму ідзем сюдой. Не-не-не-не, толькі не наверх. Не-не, спускайся, вось сюды ідзе.
Ну як, не тое, каб фанаты развіваюць, але афіцыйна гэта ўсё. Amiga OS гэта афіцыйная абалонка. Усе правы дагэтуль належаць праваўладальнікам. Так, каго мы яшчэ не забілі? Дзе агентура? Ай-яй, а вось ён знайшоўся. Вось evacuate. Я не разумею, што адбываецца. Ну, mission complete. Во, ўсё, скончылася. Completed. Што я ў апошні раз рабіў не тое, я не разумею. Але мне не залічылі гэтую. Ой, зараз Сайбірыя захоплена. Так, не, гэта Save 2. Вось, ну, ўсё. Стрым трэба скончваць. Буду глядзець і наладжваць гук, што там не так атрымалася. Дзякуй усіх, хто прыйшоў. Чакаю ад вас лайкаў таксама. Не забывайцеся. І пабачымся ў наступным тыдні. Будзем далей праходзіць гульню. І спадзяюся, будзе ўжо з добрым гукам. Так, усё. Усім пакуль, яшчэ пабачымся.